4 кніга цароў, раздзел 7. І сказаў тады Элісей: слухайце слова Господа. Вось што кажа Господ. Заўтра, у гэтую самую гадзіну, адна мера найчысцейшай мукі будзе за 1 сікль, 2 меры ячменю за 1 сікль у браме Самарыі. У адказ на гэта правадыр, на плячо якога абапіраўся цар, сказаў чалавеку Божаму: хоць бы Господ зрабіў нават вокны ў нябёсах, ніколі не можа стацца тое, што ты гаворыш. Ён адказаў: ты убачыш сваімі вачамі і не будзеш гэтага есці. І былі 4 пракажоных ля ўваходу ў браму. І сказалі яны адзін аднаму: што мы тут сядзім, чакаючы смерці? Калі захочам пайсці ў горад, з голаду памром. Калі застанёмся тут, таксама трэба будзе памерці. Дык хадземце, пойдзем у лагер сірыйскі. Калі пашкадуюць нас, будзем жыць, а калі захочуць забіць, то памром. Дык падняліся яны ўвечары і пайшлі да лагера сірыйцаў. А калі дайшлі да лагера сірыйскага, нікога там не знайшлі. Бо ў лагеры сірыйскім даў Господ чуць грукат калясніц і коней і вялікага войска. І казалі яны адзін аднаму: вось, цар Ізраэля наняў супраць нас цароў хітэяў і егіпцян, каб ішлі на нас. Дык ускочылі яны і ўцяклі ў поцемках і пакінулі свае палаткі, і коней, і аслоў, і лагер, як быў, і ўцяклі, ратуючы сваё жыццё. І калі прыйшлі тыя пракажаныя да краю лагера, яны ўвайшлі ў адну палатку і наеліся, і напіліся. І набралі там срэбра і золата, і адзення, і пайшлі і схавалі. І зноў вярнуліся ў другую палатку, і адтуль усё павыносілі і схавалі. І сказалі яны адзін аднаму: дрэнна мы робім, бо дзень гэты, дзень радаснай весткі, а мы маўчым. Калі будзем адкладаць аж да раніцы, то нас зловяць на злачынстве. Хадземце, пойдзем і паведамім у палацы цара. І калі прыйшлі яны, то паклікалі вартаўнікоў горада і расказалі ім, так кажучы: пайшлі мы ў лагер сірыйскі і не знайшлі там ніводнага чалавека, а толькі коні і аслоў прывязаных, і палаткі, як былі. І вартаўнікі, пераклікаючыся, перадалі гэту вестку ў палац царскі. І ўстаў цар ноччу і сказаў паслугачам сваім: скажу вам, што зрабілі нам сірыйцы. Яны ведаюць, што мы галодныя. І таму выйшлі яны з лагера і схаваліся ў полі, думаючы так: калі выйдуць яны з горада, мы захопім іх жывымі і тады зможам увайсці ў горад. А адзін з паслугачоў яго адказаў: возьмем 5 коней, якія засталіся ў горадзе. Хай яны будуць, як усё мноства Ізраэля, якое знясілена. Такім чынам мы адправім іх і ўбачым. І прывялі 2 калясніцы з конямі, і цар паслаў іх за войскам сірыйскім, загадваючы: ідзіце і паглядзіце. Пайшлі яны за імі аж да Ярдана. І вось, уся дарога была закідана адзеннем і рэчамі, якія кідалі сірыйцы, уцякаючы. І вярнуліся пасланцы і расказалі гэта цару. І выйшаў народ і рабаваў лагер сірыйскі. І сталася, што адна мера найчысцейшай мукі каштавала 1 сікль, а 2 меры ячменю 1 сікль, паводле слова Господа. А цар загадаў таму правадыру, на плячо якога абапіраўся, вартаваць каля брамы. І натоўп затаптаў яго ў браме, і ён памёр, як прадказаў чалавек Божы, які гаварыў, калі прыходзіў цар да яго. І сталася паводле слова чалавека Божага, якое ён сказаў цару, калі паведамляў: заўтра у гэтую пару 2 меры ячменю будуць каштаваць 1 сікль, і мера найчысцейшай мукі 1 сікль у браме Самарыі. Калі той правадыр адказаў чалавеку Божаму і сказаў: хоць бы Господ зрабіў нават вокны ў нябёсах, ці магло б споўніцца гэтае слова? І той сказаў яму:
Ты, вось, убачыш гэта сваімі вачамі, а есці гэтага не будзеш. Такім чынам, затаптаў яго натоўп у браме на смерць.